У гонар дня нараджэння адміністрацыя ўніверсітэта запрасіла калег з Расіі і Украіны. Разам яны ўсклалі кветкі да помніка сухому пад любімую кампазіцыю авіяканструктара – паланэса Гінскага. Пасля ўрачыстай часткі прайшла канферэнцыя, на якой абмеркавалі пытанне сучасных вытворчых сістэм і адукацыі. Дарэчы, ўжо 20 гадоў тэхнічны ўніверсітэт з годнасцю носіць імя вядомага авіяканструктара. Мы дзейсвітна многа зделалі за 20 лет, то есть наших 15 ўчёных получили премію УКБ Сухого за разработку. В каждом своем направлении. Более 300 студентов и аспирантов получали и сегодня получают стипендию Павла Сухого. У гэтым годзе рады студэнтаў папоўнілі каля 1000 падлеткаў. Самы вялікі конкурс быў на факультэт аўтаматызаваных і інфармацыйных сістэм. Дарэчы, у мінулым годзе на гэтым факультэце пачалася падрыхтоўка студэнтаў па новых спецыяльнасцях: інфарматыка і тэхналогія праграмавання і інфармацыйныя тэхналогіі кіравання ў тэхнічных сістэмах. Менавіта гэтыя спецыяльнасці сталі самымі запатрабаванымі. Акрамя таго, універсітэт рыхтуе высокакваліфікаваных праграмістаў, энергетыкаў, інжынераў, металургаў і іншых спецыялістаў. Мне кажется, именно этот вуз готовит лучших специалистов в городе Гомеле. Мероприемство до дня нараджения Павла Сухого протягнутся завтра на базе Гомельского технического университета. Катерина Сапельникова, Сергей Климович, телерадиокомпания «Гомель».